Вітаю, дорога, я дома. Вітаю, дороженькі, як справи? Добре. Як на праці? Не добре. О, можна спитаю щось? Давай, що там? Нешта дзіўнае адбываецца. Кожны раз, як я кудысьці выходжу, а потым вяртаюся і заходжу ў інтэрнэт, гісторыя браузера пустая. Дзіўно як? Учора я выйшла за прадуктамі, хуценька, тудама-сюдама, і камп'ютарам я дакладна карысталася. А потым, калі вярнулася, уся гісторыя пачышчана, а кукі і кэш выдалены. Ну, здаецца, час подчас камп'ютар сам нешта абнаўляе ў сябе. Ну і гэта, тыпу, выдаляе гісторыю браузера. Так, але каб вінда абнавілася, трэба пацвердзіць абнаўленне і націснуць на кнапульку. Так што... Ну, можа, з кампом нешта не так. Ведаеш, вірусяка які. Альбо мы яго неправільна выключылі, і ён перазагрузіўся. І ўсё, капут гісторыі. Слухай, давай шчыра. Парнушнічаеш, так? Порно? А порнографія? Не. Да расслабся, ўсё нармальна, калі ты глядзіш порно. Да ўсе мужыкі яго глядзяць. Нічога страшнага, ну, калі гэта не вычварэнства нейкае. Ау. Ладно, у кожнага свой густ. Я таксама нештачка люблю. Калі, вядома, гэта не нейкая хворая БДСМшчына з выкрутасамі. Ладно, хто я такая, каб цябе судзіць? Гэта твае фантазіі. Пакуль гэта жанчыны, якія... Гэта не бабы? Ёпсель, мопсель. Ладно? Вау. Каханая, калі ласка, не засуджвай мяне. Гэта ўсё валасы. Галоўнае, што падчас кахання я думаю пра цябе. А ты пра мяне. Праўда ж? Хіба не?